Доброго ранку! Усім салют! Раді вітати вас у нашому доброранку! Як ваш настрой? У мяне цудоўны, трошки морозный, трошки снежный и трошки на санках катальный. Цудоўна. Адным словом, сапраўдны зімовы настрой. А у цябе, Касечка? А у мяне сонечна-вяснушкавы і пралескава-збірательны. Які суперскі! Сапраўдны вясновы. Так, я ўжо на вясну настроілася. Так хочацца ўбачыць першыя вясновыя кветкі пад снегам, сустрэць птушак, што з вырою вяртаюцца, паслухаць, як гучыць вясновы капеш. А мне зусім не хочется зимой развитываться. Я яшчэ не накатаўся на санках и коньках, и у снежки не нагуляўся. А я хочу і ў зіме застацца, і хутчэй вясноваму сонейку шчочкі і носик падставіць. А ў падарунак можна атрымаць такія прыгожыя вяснушкі. Усім на зайздрасць. Так цікава атрымліваецца. Сёння мы добраранак глядзім зімой, а наступны выпуск ужо адбудзецца вясной. И зараз самый цікавы час, калі зима з вясной сустракаюцца. І самы вясёлы, таму што зараз час масленицы. А чым на масленіцу частуюцца? Вядома, блінамі. Сябры, а вы з чым блины любите? Я з варэннем. А я з згушонкай. А я со сметаной и могу съесть и одразу 10. Лесик, ты зараз трошки не так сказал. Так, я трошки засаромился. Я могу и 12 блинов съесть, а потым яшчэ добавки попросить. А вы ведаеце, што бліны гэта як маленькая сонейка. А я, калі гляджу на блинчик, у меня адразу настрою знімаецца. Так, ён быццам вясёлы смайлик і заўсёды нам усміхаецца. Ага. Ён быццам падміргвае. А мне падабаецца масленічная традыцыя, калі наладжваюць вялікі касцёр і спальваюць сімвал зімы чучала. А па даўняй традыцыі маладыя людзі пачыналі скакаць праз вогнішча. Толькі лепш не паўтараць гэтыя дзеянні, а то памятайце, што здарылася са Снягуркай з вядомай казкі. Хто не памятае, можна перачытаць казку ці паглядзець мультфільм з такой назвай. Адным словам, зараз чароўны час. А хто плануе сёння на снеданне пачаставацца блінчыкамі? А хто карыснай кашай? Можаце зараз і перакусіць. А хто ўжо паснедаў, сядайце зручней. Будзем глядзець мультфільм. Дзяўчынкі, гэта для вас. Ой, Лесік, дзякуй табе за такі цудоўны падарунак. Вядома, я хацеў вас парадаць першымі вясновымі кветкамі, але многія з іх забаронены зрываць. Так, некаторыя нават у чырвоную кнігу ўнесены. А ці ўсе памятаюць, што такое чырвоная кніга? Канешне, гэта спіс рэдкіх ці амаль што зніклых жывёл і раслін, якія знаходзяцца пад аховай. А я ведаю, дзе шмат вясновых кветак расце. На ўзлеску, на вясновай прагаліне. Заўсёды такія маленькія, прыгожыя красачкі. І я ведаю такое месца. А давайте пасля заняткаў туды сходзім і паглядзім, з'явіліся там кветкі ці не. А яшчэ мы будзем праходзіць незвычайную хатку. Яна пабудавана на вадзе. А хто там жыве? Можа, вадзяны гномік? Не, там жыве сям'я баброў. Бабры знакамітыя будаўнікі. Яны ведаюць шмат спосабаў змайстраваць сабе хатку, якая будзе трымацца нават на вадзе. А з чаго яны будуюць? Не з бетона ж. Не, бабры карыстаюцца трывалымі галінкамі дубу ці вольхі. Прычым, калі паглядзець звонку, і хатка нечым нагадвае мурашнік. Ой, сапраўды, нібы калючыя іголачкі. А калі бабры запросяць да сябе, госці будуць вельмі здзіўлены. Чаму? Таму што ўнутры хатка вельмі гладкая. Можа, бабры яшчэ і чараўнікі? Не, проста яны цудоўныя будаўнікі і нават дызайнеры. Так, Як тады ў іх так атрымліваецца будаваць? ну, бабрам дапамагаюць іх вострыя зубы. Уся сям'я працуе над тым, каб ні адна галіначка не тырчала ўнутры хаткі. А калі сцены будуць добра адшліфаваны, будаўнікі пачынаюць тынкаваць іх. Чым жа? Сапраўднай глінай і рачным глеем.
Вось гэта будаўнікі. З такой хаткі на вадзе вельмі зручна ныраць, каб паласавацца корнем дрэваў, якія знойдуцца пад вадой ці галінкамі, што ляжаць на беразе. А вы ведаеце, што бабры вельмі гасцінныя гаспадары. Калі да іх пастукае, напрыклад, выдра, яны дазволяць жыць у іх усю зіму. І нават паселяць у асобным пакоі. Якія добрыя жывёлы. Ага, толькі адна умова. Гость павінен жыць па распарадку дня баброў. Гэта як? Бабры ідуць плаваць, і выдра з імі. Бабры снедаюць, і гость таксама. А як даведацца, ёсць гаспадар у хатцы ці не? Вельмі проста. Калі над дахам бачны белы пар, значыць бабры дома. Ды ў іх там быццам сапраўдны кандыцыянер працуе. Так і ёсць. У хатцы ёсць і добрая сістэма вентыляцыі і асобны пакой для запасаў харчоў. Вось гэта будаўнікі. І цудоўныя гаспадары. Цікава, а добраранак раніцы бабры глядзяць? Добраранак! Глядзяць усе! Тады давайце не будзем губляць ні хвілінкі і разам паглядзім яшчэ адзін ранішні мультфільм. Ой, які цудоўны водар! Мне здаецца, што кветкі пахнуць вясной. Так, у вясны асаблівы водар. Вы ўжо пачалі яго адчуваць? Гэта водар расталага снегу, сонечных променяў і першацветаў. Сапраўдны вясновы коктейль атрымліваецца. Сябры, а ў вас які вясновы коктейль? А вось мне цікава, як выглядала самая першая кветка на зямлі. Мне бы хацелася дыхнуць яе водар. Давайте зробім невялікае падарожжа ў часе і пашукаем гэтую кветку. І ці далёка мы адправімся? На шмат мільёнаў гадоў таму, якраз у юрскі перыяд. Гэта якраз той час, калі жылі дыназаўры. Так, і апынёмся мы на тэрыторыі сучаснага Кітая. І там адшукаем першую кветку. Так, археолагі правялі раскопкі і адшукалі рэшткі той самай старажытнай кветкі. І вучоныя з дапамогай сучаснага камп'ютара зрабілі малюнак той кветкі, якая расла на зямлі ў тыя далёкія часы. Яе пялёсткі вельмі падобныя на лыжкі. А сама кветка вельмі падобная да сучаснай воднай ліліі. Гэтую кветку яшчэ называюць гарлатчыкам. Я і раней думала, што гарлатчыкі чароўныя кветкі. Таму што яны квітнеюць на вадзе, а не на зямлі. Менавіта так. Сябры, а як па-вашаму павінна выглядаць чароўная кветка? Можаце пафантазіраваць і разам з тым паглядзець яшчэ адзін ранішні мультфільм. А зараз давайте усміхнемся і падумаем, як цудоўна пройдзе сённяшні дзень. Мы жадаем вам новых ведаў і верных сяброў. І не забудзьцеся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды зранку. У нашым добраранку! Не праспіце вясну!